Доброй раніцы, гэта Радыё Свабода, Олег Груздзіловіч. Мы вядзем наш рэпартаж з ізалятару на Крэсціна, дзе ў тыдзень правёў Владзімір Някляеў, былы кандыдат на прэзідэнта, адзін з лідараў апазіцыі і сябра Нацыянальнага беларускага кангрэсу. Ён быў затрыманы 8 верасня пасля акцыі, якая была супраць манеўраў і супраць расійскага ўмяшальніцтва ў беларускія справы. Ён адзіны, хто адсядзеў тут на Крэсціна за эту акцыю, але вось і сёння мусіць выйсці, але дакладна мы гэтак і не ведаем, калі ён выйдзе, бо Владзімір Някляеў быў затрыманы 8 недзе ў дзень ці раней. Вядома дакладна, што ён у 9:30 пайшоў да лекара, потым ужо каля абеду яго ўбачылі, як яго прывозілі міліцыянты ў савецкі суд. Ён быў асуджаны і больш нічога не вядома, толькі што ён аказаўся тут і яму далі 7 сутак за акцыю 8 верасня. І тут у нас ёсць Вольга, жонка Владзіміра Някляева. Зараз мы да яе падыдзем і спытаем, што вядома зараз пра Владзіміра. Вольга, добрай раніцы. Радыё Свабода. Скажыце, калі ласка, што вядома пра Владзіміра? Я ведаю, што не шмат вядома, но можа што-то новае вам вядома? Ну, пакуль мне вядома, што ў 9:30 яго павінны выпусціць, а ці выпусцяць, ці вывезуць, то як ім захочацца. Толькі што мы бачылі, як на вялікай хуткасці адсюль з брамы ізалятару выехалі 2 міліцэйскіх машыны, адна такая легкавік, а другая мікрааўтобус з закрытымі такімі вокнамі. І журналісты тут не выключалі, што, можа быць, Владзіміра вывезлі спецыяльна, каб людзі яго не ўбачылі. Вы такое таксама не выключаеце? І я не выключаю, магчыма, гэта яго павезлі. Ну, вот зараз я падыйду і спытаюся, ці там ён яшчэ, ці ўжо няма. Калі няма, яны адкажуць, што яго няма. А чаму вы арыентуецеся менавіта на 9:30? Ну, мне сказалі, што выпусцяць у 9:30, калі я перадавала перадачу. А вам тут у ізалятары сказалі? Калі це было? Это было, ну, пазаўчора. А што вядома пра стан ягонага здароўя, бо ён ішоў да лекара, відаць, нейкія былі праблемы, і зараз гэтыя 7 дзён тут. Што з ім, як вы думаеце? Ну, кажуць, што пігулкі яму даюць, у яго праблемы з ціскам. На мае пытанні, як здароўе, адказваюць, што ўсё добра. Ну, гэта заўсёдны іх адказ. А з іншых крыніц ніякай інфармацыі? Была інфармацыя, патэлефанаваў мне чалавек, сказаў, што ноччу яго кроў з носа шла, што ніякай рэакцыі не было, ні хуткай не выклікалі, хаця калі ідзе і доўга кроў з носа, абавязкова трэба выклікаць хутку, я ведаю. Это якраз за ціску, так? За ціску, конечно. Ну, магчыма, калі Владзімір выйдзе, мы даведаемся дакладна, што ўсё-такі з ім тут адбывалася. Спытаюся. А перадачу ад яго прымалі для яго? Да, 3 разы перадачу. Таксама ведаю, што асадку яму не аддалі. Не ведаю, аловак аддалі ці не. Лісты нейкія ад яго вытрымлівалі? Не, лісты, канешне, яму ж няма чым пісаць. Калі не далі асадку, то якія лісты могуць быць? Ну, вось нейкі чалавек пазваніў, відаць, той, хто сидзеў з ім? Я думаю, да, той, што у камеры з ім сядзеў. Добра, дзякую вам вялікі, Вольга. Ну, то мы не будем замінаць, да, вы збіраліся пайсці даведацца. Ну, вось ён славуты цэнтр ізаляцыі правапарушальнікаў на Крэсціна, дзе адбываюць звычайна пакаранне суткамі удзельнікі акцый пратэставых у Менску. Некалькі гадоў таму тут прайшоў ремонт, нібыта палепшыліся ўмовы, але ось Владзімір Някляеў, калі апошні раз тут быў, гэта было, здаецца, ну, больш за год таму, ён распавядаў, што патрапіў у вельмі дрэнную камеру з вязнямі, якія не маюць свайго жытла, і нават там ён змагаўся з вошамі.
абураўся тым, што не робяць спецыяльныя працэдуры, пражарку так званую, каб у тых людзей не было вошаў, а ад іх гэтая рэч трапляе на іншых вязняў. Таксама былі праблемы са здароўем у яго тады. Ну і вось сваякі, канешне, не выключаюць, і знаёмыя ж не выключаюць, што і зараз это все працягваецца. Мы заўважылі, што Вольга не вельмі ахвотна на эту тэму размаўляе, ее можна зразумець. А вось тым часам тут прыйшлі калегі, аднадумцы Владимира Некляева. Мы пазнаемся з спадара Лагвінца, Вольгу Миколайчык, іншых актывістаў. Давайте мы подойдем до их. Да, Вольга, добрый день, Рада Свобода. Вольга Миколайчик. Тут вы опошня, кто тут были до Владимира Некляева? Ну так, недавно откинулся так, откинулись, вы кажете. Питання, які тут зараз умови, якое ставлення вось до вязняў. Бо Владимир Некляев, калі апошні раз тут быў, ён вельмі наракаў на тое, што хаця вот касметычны ремонт быццам бы зрабілі, а насамрэч і стаўленні, і бытавыя умовы былі дрэнныя. Што вот вы зведалі за гэтыя, колькі вы 10 сутак адбылі, так? Умовы не змяніліся, стаўленне, можа быць, яны сталі больш акуратнымі, больш адэкватнымі, сапраўды. Але перадачы маглі перадаць толькі праз суткі, напрыклад. Мама раніцай прынясе, встане рана, каб все купіць, перадаць, прыйсці, у яе нага балела, перадаюць праз суткі. Гэта лістоў няма, як заўжды. А так, адным словам... Вы не атрымліваеце? Я не атрымліваю лістов. А тут, палагаецца, мне пісалі. Уж другі раз і трэці не атрымліваю. Трэці раз я тут сидзела. Справа ў тым, што гэта карцер. Гэта самы настоящий карцер. Нема розетак, гарбаты, кавы, радыёкропкі, тэлевізіі. Нема коўдры под коўдру адзеяльніка, то бок ты пасля бамжэй простыні нема, просто накрываешься бруднай коўдрай, і добра, калі яна не вашывая і не ў часоўцы. У гэтым это ЦИП. ІВС это зусім іншае. Сюды нельга ні садавіну, ні гародніну. Перадачу можа только маці, альбо жана, альбо сястра. А калі іх няма ў Менску, альбо яны хварэюць, ты будзеш харчавацца тымі харчамі, якія яны падаюць. Гэта не смачна. Перадачы толькі блізкія сваякі. Гэта ўсё не смачна, і пры гэтым я кажу, нельга садавіны, гародніны. Просто это людзі гэтага не бачаць. Просто бракуе вітамінаў зусім, бракуе мікраэлементаў. То бок... Наколькі я ведаю, прабачце, перабіваю, наколькі я ведаю, яшчэ вы потым за это мусіце заплаціць? 11,50 у дзень, мілыя маі. Можна добра в кулінарыі цэлы пакет смакатэчак накупіць. У котлетах няма мяса, у котлетах няма рыбы, просто пах. За гэта бяруць рэальныя грошы. Супы не салодкія, у смысле, не салёныя і пустыя, нішчымныя, як кажуць, на вёсцы, так? І зрэдку бывае один раз на тыдзень борщ і тушоная капуста, якую таксама адмаўляюцца зэкі есці, бо яна не смачная. І калі табе не прыносяць перадачы, то просто, а сама страшная. Со мной сядзелі і сядзяць яны тут зараз. Я ім нашу перадачы, я нашу этим жанчынкам перадачы. Жанчына стала 57 год, у нее она вот уже пухлины, она 4 месяца сидит под мышками пухлины. Она сидит по иммиграционных справах. Она пристойная, интеллигентная жанчына. 4 месяца, 57 год. У нее проблемы, бо нема харчавання. Не ідзе до доктора, потому что доктора можно только с представником администрации этой иммиграционной службы. До прикладу, у яе там Ленинский район, у другой Московский. Другая из Московского, 33 годы, 8 месяцев сидит. Когда я зашла, нормальные бабы. Я просто у шоце была, у шоце, что 8 месяцев в этой катавальне сидеть, где просто смак кавы, яблока нельга. Яны подобрали недзе тут яблоко, ці ім праз забор, ці як не ведаю. Яны смак яблока, мне ж нельга было яблок. Для іх было за 8 месяцев, это некі цуд. Смак кавы, до мяне приносили кока-колу, для іх было счастье. Всю пайку ім дзяліла і ела менш за іх. Ольга, ну я разумею, вы были в шоку от этих бытовых проблем, а с такой административного, наколькі яны виноваты, як вы думаете, у чым они были виноваты? Виноваты ў тым, што нужно, яны насамрэч соблюдаюць інструкцыі. Яны администрация. У іх адміністрацыі, у іх ёсць інструкцыі, бесчелавечныя інструкцыі жахлівыя. Яны іх выконваюць, соблюдаюць этой інструкцыі. Разумееце, а іх надо меняць тэрмінова, трэба пісаць скаргі ў ДЗІН і меняць гэтыя інструкцыі. Чаму нельга садавіну гародніну? Чаму прагулкі праз дзень? Чаму ўвогуле людзі па 8 месяцаў тут сядзяць? 8 месяцаў тут сядзяць. Чаму это одна бомжа? Памятаеце, была гісторыя, як адзін выхадзец з Афрыкі сядзеў тут больш за год.
Так, год и 4 с Казахстана жанчына. Мы с ёй сядзелі, зараз я пришла, мне сказали, она нарэшце уляцела. С Казахстана жанчына сидела год 4 месяца в этой катавальне, где нема нічога. Желтые стены. Ольга, а за что вас, нагадайте, вас Меня тады? посадили за пикет 22 чэрвеня ў падтрымку Белага легіёна, Так, так. патрыотаў з метра Паліенкі і так далее. Ці посадили вас, вось, як ви думаєте, превентивно напередодні 8-го? Чому? Мне нема сумніву, тому что, напэўна, Лукашенко вельмі боится мяне і Вінярскага, потому что сидели только мы двоих. Боятся, что я возьму мегафон, скажу правду ў вочы, як заўжды это раблю на пикетах. Боятся, что я выйду со стягом. Ну и взяли 4 числа, каля пошты я ходила, листы отправляла. Ви вельмі мужная жанчына. Ну скажите, калі ласка, а вось з удзельнікаў акцыі 8 верасня, ну вы на яе не удзельнічалі, ну вы ведаеце, пэўна, што з удзельнікаў арганізатараў фактычна пакуль вось, да, толькі адзін Некляеў быў пакараны. Чаму, як вы думаеце? Таму што Некляеў моцная асоба, харызматычная, сапраўдная, і у гэтай улады ёсць проста страх, фобія моцная перад сапраўдным паэтам, як перад паэтамі, якіх забілі у Курапатах 26 беларускіх паэтаў ад 20 год там до 50, так, таму што заўжды у дыктатарскай, у тыранскай улады страх і фобія перад паэтамі, бо яны сапраўдныя, бо яны мастакі заўжды сапраўдныя. Вы мяркуеце, улада вылучае Владзіміра Некляева як сярод іншых лідараў апазіцыі і так вось наўмысна з ім абыходзіцца найбольш жорстка. Найбольш жорстка, ведаеце яшчэ чаму это помста, таму што Некляеву 70 год, таму што у яго грыжу па званку, і таму што у яго няма здароўя, у яго адбітая галава, вы памятаеце трагічныя падзеі 10-го года, адбітыя пазванкі, адбітае ўсё цела, разумець, жывого места няма, а ўжо ўзрост. Можа, таму што ён асабіста ведае вось тых кіраўнікоў, якія цяпер пры ўладзе. Так, это асабістая помста Лукашэнкі, ягонай сям'і, спадару Некляеву за то, што ён моцна не скарыўся, не стаў на колени, не з'ехаў, хаця мог бы з'ехаць у любую краіну света і жыць спакойна. Не паддаўся. Не паддаўся, змагаецца за свой народ, таму што ён паэт, і ён кажа... А уже мы падыходзім? Да, мы бачым, што Вольга спрабуе, прабачце, што я вас прабіў, вось Вольга спрабуе. Таму што мяне таксама у сакавіку мяне пратрымалі на гадзіну болей, і мне прыйшлося ім нагадваць, што давайте выпускайце, яны, дарэчы, выпусцілі. А вы, дарэчы, вось вы крыху прыйшлі праз хвілінку, а да таго 2 аўтамабіля просто на вялікай хуткасці выскачылі тут з брамы, і міліцейскіх адзін з іх пазік такі, да? Маглі вывезці, лёгка. Некляеў тая асоба маглі вывезці проста, каб, дробна гадзят, таму што, шаўкі, разумееце, яны пакусваюць. Такое ж раней было вельмі часта. Мяне вывозілі у цэнтральны раус, а тут стаяла 50 чалавек, сустракала за помнік Тараса Шевченка, калі з партрэтам Жизнеўскага, там 2 гады таму. Я акцию организовала. Ранее это практиковалось вельмі часто. Апошні год менш стало і пасадак, тому і такія захады не рабіліся. Но не выключна, што гэта традыцыя згаданая. Дарэчы, тут мы бачым толькі аднаго міліцыянта у цывільным, твар якого вядомы па акцыях. Вось, до нас там, дарэчы, ніхто не выходзіў. Тут бывало такое, так, што выходзяць людзі ў форме, супрацоўнікі этого центра изоляции, нешта кажуць, пакуль вот ніхто за этот час не выйшаў, нічога не сказаў. Вот мы до Ольги даведаемся. Ольга, прабачце, а што сказали вам? Сказали, что он уже рыхтуется до выхода. Ну, вось Владимир. Живи Беларусь, ему кричать. А ты думала, ты мне наносила боли? Владимир обдымается с Ольгой. Мы тут уже думали, что вас вывезли ранее, но вот вы вышли, как положено было. Хотел выйти до жонки Пригожим, да? Она мне передала... Ну вы Пригожим вышли, не схудневшим. Не дали поголиться. Вот на ранице не дали, 6 ранец запросил. Такой еще подлянку маленькую на... Здорово, а что ты не голишь? У тебя так само не Маша, что Паш? Владимир, вы в добрым настрое вышли, ці ў дрэнным? Адтуль выходишь нормалёва, але ввогуле настрой так сабе, по той простой причине, что на моё перакананне яны апошнімі арыштамі, ды зрэшты не апошнімі арыштамі, пачынаючы 10-го года,
чекають, що після нейкага витягнуть мені сюди перед ногами в білих тапках. Я заходжу з дзеянняў просто тих служб, які забезпечують ось це все затрыманні, арашты, утрыманні. Гэтым разам як же выйшла? У мяне на 9:50 быў талон да доктара. Я там увогуле ще лячуся, да? Я не скончыў лекаванне. Яны мяне хапаюць. Схапілі, не, ўжо на прыпынку. Ну, по дорозе у клініку. Пайшлі, можа, то зараз пагоняць, ці пакуль не пагоняць, будем стаять. По дорозе ў клініку хапаюць, і я адразу думаю, чаму хапаюць, скуль яны ведаюць, што я вот сёння выйду з хату о 9 гадзіны, і, значыць, у меня 9:50 трэба быць у клініцы. Пасля вспоминаю, што я увечары, позна ўвечары размаўляў са Статкевічам. І он мне патэлефанаваў і сказаў, што вот трэба было б з раніцы спаткацца, бо ёсць пытанне, якое патрабуе неадкладнага вырашэння. Я ему кажу: Микола, давай трошки поздней, потому что я о 9 выхожу с хаты, у меня там клиника, процедуры, уколы. А самое главное, что мне треба купить леки, какие у меня скончились. Вот я ему все рассказал, где меня брать и укольки. З гэтага вынікае першае што? Што як незаконно. Яны мяне прослухоўвалі ў дзень і ночы, так яны незаконно і прослухоўваюць. Это значит, что яны постоянно вмешиваются, апроч палітыка, еще мое особистое жыццё. А у меня такое пытанне. Вось як вы ацэніце мінулую акцыю наконт таго, што, ну, конечно, людзей было не шмат, але вот якія можна зрабіць высновы? І што сказаць наконт той акцыі, якая мае адбыцца? Не ведаю, вот тут весь час перакідвалі мяне, не столькі мяне, колькі людзей да мяне. І тут, ну, контингент вядомы, пераважна бомжы ды людзі блізкія да таго, да? І ўсе яны ведаюць пра гэту акцыю. І яны нават не ведаюць, у чым праблема, але вот дзякуй, хоць вы, вот нешта ж вы выйшлі, нешта ж сказалі, што мы не падла это вот, і не ўсё гэта вот, як яны, ну, дзярмо, якіх тут, за каго іх тут трымаюць. Так што ўжо само па сабе гэта, значыць, вельмі шмат. Людям, ну, трэба, калі не самі, каб нехта быў, ім здаецца, што тады яны неяк бы вот з гэтым разам, вот он прыйдзе, руку пацісне, там стане побач, ужо яму здаецца, што ён таксама нешта зрабіў дзеля таго, каб сітуацыя змянілася. Нават тут на гэтых паверках. Вот яны ўсе, вот у камеры яны ходзяць, это абсалютна такая вось, ну, микроскопичная, значит, ячеечка нашего громадства. Вот як у нас на кухнях, так луку гэтага, на муку гэтага, далоў сюды. Як толькі міліцыянт з'явіўся на небасхіле, все, тут таксама. Яны ходзяць, кран цячэ, колькі гэта будзе доўжыцца, значит, гэта тое, есці немагчыма. На паверку вот сталі, головы ўніз і стаять. І як толькі хто-небудзь, вот, а я што раніцы, я свою программу выконваў. Владимир, нагадаю вам, вы ж приехали з Польши, так, калі вось напередодні акції, так? Вось учора Лукашенко сказав наконт маневраў, што калі нам дадуць морду, так адкажем. Як вы думаеце, що такі, ці збіраюцца яму адтуль даваць у морду? А каму ён адкажа, палякам ці каму? Усім. Усім, так. Усім. Вот ён, пакуль што ён толькі што ў морду народу, не толькі даелі і плюе. Ніхто, само собой, з Захаду не збіраецца нападаць не толькі на Беларусь, але і на Расію. Ніхто на Захадзе, які жыве заможна, багата, якому не патрэбны ніякія заварухі, не збіраюцца воевать. Усё это 100 разоў было зараз хапіць это железо старое і ім тут палохаць некага на Захадзе. Пры такім адставанні эканамічным, вайсковым, это смешна. Але трэба вось гэта рабіць для падтрымкі, перш за ўсё, тых настрояў, якія ёсць у Расіі, бо апроч настрояў там амаль што нічога немашака. Ну і нашы вось гэтыя таксама выкрыкі, мы тут з Расіяй усіх. А вы ў курсе, што Путін гэтак і не прыехаў на выборы, на маневры? Чым яму тут камандаваць? Вот гэтымі, значыць, старымі танкамі з гарматамі. Можа, яны і паставілі там, я не ведаю, нейкія новыя ўзбраенні, але нам пакуль што пра гэта не скажуць. Можа, яны пасварыліся? Яны не былі, по-моему, ніколі сябрамі, так што ім няма чого сварыцца. Ну, а мне все ж таки пытанне, які прагнозы наконт будучай акцыі, якая мае адбыцца?
уже ў хуткім часе нават. Я не ведаю, шчыра сказаць, ці набярэцца той патэнцыял неабходны для такой акцыі, бо это все-таки сацыяльная акцыя, і тут, ну, патрэбна, каб насамрэч у грамадстве адчувалася напруга сацыяльная, ну, вось па гэтым трэцім дэкрэце. Калі за месяц до гэтага дойдзе, то акцыя можа прайсці нармалёва, ну, калі не, а пакуль што не адчуваецца, бо з гэтым дэкрэтам нумар 3 ногу вот простым людзям не зразумела. Вот тут мне кажуць, да нема ўжо ніякага дэкрэта нумар 3. Бацька сказаў, што яшчэ і грошы нам сказаў аддаць. Як ён ім аддаць грошы, я не ведаю, калі яны заплаціць не здолелі нават, але яны чакаюць, што яшчэ яму дадуць грошы. Але ўсё адно гэта маштабная эта акцыя, ці якая просто трэба, яшчэ раз паўтараю, ну, нельга сядзець па сваіх норах, па сваіх хатах і рабіць выгляд, што гэта... Ці гэта мяне не тычыцца, як многія з маіх сяброў, якія займаюцца літаратурай. Я не суддзя ім. Ну, я б таксама, шчыра сказаць, я б таксама хацеў сядзець і пісаць. Вось мне тут, ведаеце, што яны мне тут зноў учынілі? Вот з чаго мне тут зноў сарвалася ўсё, і я ледзь, што называецца, каб не лінула кроў носам, то я, можа, і мару іх здзейсніў бы, і ўперад бы вынеслі нагамі. Но, дзякуй Богу, пайшла кроў носам мне ў галаву. Кажу, слухайте, вы мне той раз не далі пісаць. Ну, што вам гэта замінае? Вот я буду сядзець і пісаць. Я да вас больш звяртацца проста не буду. Вот буду, як яны, кажу, стаяць усё, як будзе у мяне папера і чым пісаць, все больш, ну, ніякіх прэтэнзій. Не. Да, апошня, не. І гэта ў рэшце рэшт пачынае, ну, зрываць. Это, я б сказаў, што гэта нават не ціск, а катаванне псіхалагічнае. Вот што такое, ну, гэта як бы не адносіцца да грамадскіх тэм, ну, да маёй асабістай тэмы, так скажем, чалавечай. Але калі ў цябе у галаве тэкст, а памяць у цябе ў 71 год уже не тая, што ў 17. І ты яго трымаеш з усіх сіл, каб запісаць. І ён некуды праваліўся. І пасля ты, ну як, все было б запісана, я яму тлумачу, ён на мяне як на дыёта глядзіць, і думае, што я, вот, это не ён надо мной чыніць здзек, а я над ім. Дарэчы, за мной тут выхаваўчыя усякія бяседы праводзілі. Дык ведаеце, што выйшла? У савецкім гэтым райотделе один, я думаю, что он наместник, это начальник райотдела, повернулся так, что это я виноваты, что он вымушены меня затрымливать, тягнуть у постарунок, пошла вести. Я виноват. Владимир Прокопович, вы же очень умный человек, вы большой человек. Зачем вы вот нас ставите в такое положение? Я говорю, в какое я тебе положение ставлю? Мы маленькие люди, а вот вы заставляете нас еще. Слушайте, судья, по-моему, Федорова ее прозвище, это советский, какие это суд, советский? Так, Федорова. Вот она украла у меня этот талон. Вот яны там наладили шоу, это значит, я покликал адвоката, для чего, как передать, что меня затрымали в Ользе. У меня есть досвід, ну, это психоза я с 10-го года. Я сейчас с самого початку кажу, одиная просьба, берите кайданки, ставьте, дайте позвонить жонке, сказать, что я живой-здоровый. Кажу, она будет там варятеть. Человек пошел в клинику и нема, ну что он там? Не. Ніяк, тоді, я думаю, покличу адвоката, як просто повідомив. Прийшов цей адвокат, каже, слухайте, чого ви не... Адвокат, причому мене його випадково зловили, не з весни там мені прислали, а там хто був. Хоп, ну, там та адвоката. Ну, я сел, полоханий, бедный, нічого не розуміє, що відбувається. Я для того, щоб сказати йому, ну, він, видать, це і зробив. І я їй показую, що кажу, слухайте, показую, як яна що зробила. Я кажу, что уже там все написано было, кольки суток и все остальное. Я кажу, я отсяджу. Просто вы мне дайте гэтые сутки за терминовкой, как я поспел купить леки и долечиться. Я говорю, приду, отсяджу. Я наглядеть, там сидит этот мент с гвистом. Они так. 7 суток с момента ареста. Это вот видите, это вот столько я с тобой стягаю, это на что дня. И это треба бы не молить их на коленях, только увечері гэтыя леки мне дали, коли уже все сталося. Это вас за удел у этой акции, так? Ну так, за 8 вересня.
Зрэшты, гэта такая штука, якая ніякай нечаканкі не ўтрымлівае, і баяцца гэта, што называецца, у лес не хадзіць. Але тут спецучреждение. Ну, але ж гэта не катавальня, так? Это ж не месца, дзе людзей трэба да смерці даводзіць. З гэтым у іх... Я ўжо тут што не рабіў, скончыў свае, значыць, асабістыя пытанні, пачаў дзяржаўнымі займацца. У любой камеры, у якой я быў, цячэ вада. Ну, просто прыходзяць людзі і кажуць, што і у нас іх таксама. Я кажу, дайце мне ключ і які-нибудь шпагат, я просто... Кажу, глава государства говорит вам о необходимости экономии. Вот у бок, а просто того, что она тяжче, она еще свища рыпить, и ночью немагчыма спать, а весь час уставать его крутить, не спишь, ну что это ж так само, не на великую погоду. А на конт грошей цяпер нічого нема? Глядите, у той камеры, где я сидел, не было. Я, даже, по-моему, сидел у той же, где Статкевич передо мной. Это на 3-м поверсе, 20-я, она такая торцевая. Так там без этой скакотни и Адвокату так само не удалося до вас пробитися, хоча спробував? Ні, от апроч того адвоката, якого я бачив у суді, нікого не було. Розповідайте про свої плани, що ви зараз будете робити. Зараз я з жонкою до хати поїду. Хоч того, що ванна, а потім... Ванная, а потім я поспробую все-таки обновить, хоть не зачепиться за нечто, за те сюжеты. Тут же сюжетов багато. Тут что ни день, что ни крок сюжет, обновить те сюжеты, ніяких поспробувати записати хоч тое, що заховалося. Заховалося б более, але це стреси щоденні, які вони тут наладжують, вони не допомагають доброй праці пам'яті. Ну, я напишу, все это пишу в скарзе, вот так, ну, з моего глядища, просто недопущально, открыто здзеквацца не толькі надо мной, а як бы над маёй прафесіяй, над усім тым, што ёсць культура, што ёсць нейкія чалавечыя адносіны. Вот ім гэта ў кайф, вот яны як бачаць, ай-яй-яй, падумаеш, што там нейкі Некляев, там паэт. Значит, я скажу, што там, что, дайте мне, кажу, ну все, вы меня уже довели, не даете мне писать, значит, верши, прозу, дайте мне осадку паперу, я напишу скаргу прокурору. И я, значит... Это ваше право, конечно. Ну, и пишу, значит, нам что поэт, что прокурор, и увесь... Ну, эту лексику, видать, вы часто здесь чули? Тут инакш не размовляют, это речь вядомая. А вы ведаете, что вы адзіны, кого покарали за эту акцию? Я мяркую, что тут ёсць такая падаплёка. Не мяркую, а ведаю нават, але просто пра яе пакуль не хочу казаць. Ёсць тут адзін момант, нават два. Ну, такія, не тое, што надта асабістыя, але блізкія да таго. Ну, ёсць не асабістыя, я перад тым даў інтэрв'ю латвійскому тэлебачанню пра гэтыя вучэнні, яшчэ некаму. Значит, гэта якраз было, ну, вот под самые вучэнні, магчыма, і гэта спрацавала. Але кого все зажапило, да? Да, ну, там много раз было сказано про тое, што было толькі 4 генераліссімусы у свеце, і ім давалі это званне толькі ў звязку з нейкімі ваеннымі дзеяннямі, ці яны там кіравалі імі, ці што, якая тут была вайна, і за што з'явіўся 5-й генераліссімус. Ніхто не ведае, у мяне ўсе пытаюцца, я стараюся разобрацца, але усім светам разобрацца пакуль што ніяк не можам. Гаспадар Владимир, зараз ідзе наўпроставая трансляцыя тэлебачання Белсат. Па-першае, хачу павіншаваць вас тым, што вы выйшлі, і шмат нашых гледачоў таксама пішуць і віншуюць вас тым, што ўжо зноў з намі на волі. Дзякуй. То ёсць магчымасць штосьці ім таксама сказаць тым, хто чакаў вас не тут, каля сценаў, але хто, можа быць, не смог прыехаць у Мінск і чакалі вас вось тут зараз у онлайне. Что вам сказать? Жыццё складаецца з вельмі простых рэчаў. Яда, дом, сям'я. Але для мяне асабіста гэта заўсёды не хапала, калі я не адчуваў, што мне самому неяк
некая істота, якая просто есть і спіць, а чалавеку, які нешта думае, які ведае пра Бога, ведае пра сумленне, пра чалавечы гонар. Гэтага недастаткова. Я не выношу, калі надо мной твораць здзек. Не абавязкова б'юць, а просто зневажаюць мяне ў маіх правах, у тых ідэях, ідэалах, якія я маю. Таму, людзі, мы сёння живем не ў нармальнай краіне. Вот бачыце, вот адзін за адным, вот я тут сяджу, адзін за адным гэтыя аўтазакі ў дзень і ночы паўзуць, і цягнуць, ні ў чым не вінаватых людзей, тому што даведзены план па арышту, даведзены план па штрафах. Это паліцэйская дзяржава. І ў гэтай дзяржаве нешта трэба мяняць. Без нашых высілкаў, без нашай волі гэтага не зрабіць. Таму я вас заклікаю. Будьце беларусамі, будьце людзьмі, будьце грамадзянамі. І ўсё у нас будзе добра. Дякую вам вялікі за вашу гарячую прамову. Адпускаем вас сюда. Владимир, дякую вам так само. Да. Віншуємо вас і поспіху вам, тримайтеся. Ну, Владимира Никляева зараз вітає Олесь Логвинец з сином. Ти там будуєшся? Ми бачимо, що настрой його добрий. Він справді незломний. І чоловік, і політик. І те, що він сказав зараз, звертаючись до білорусів, це вельми показальні слова. Ось він всіх дякує за підтримку людей, каб сустрэць Владимира Никляева прыйшло не шмат, але это такі, ну, вельмі... Павел Виноградов дачакаўся выхаду Владимира Никляева. Таксама вядомы актывіст, які шмат адбыў тут на Акрэсціна. У Владимира сустрэла яго жонка. Яна, ось, мы бачым, ледзь хавае слёзы. Владимир аптымістычны. Як скажу, што ўсё ж такі ён схуднеўшы. От, дзячыць яшчэ раз журналістаў за увагу, за падтрымку. Але вось як бачыў яго 8 тады верасня на той акцыі, калі ён прыехаў адмыслова з Польшчы на дзень раней з канферэнцыі і прямо з аэрапорту прыехаў на Кастычынскую плошчу, а потым прайшоў маршам разам з усімі удзельнікамі акцыі да плошчы Куба Коласа, дзе прымалася прысяга беларускіх партызанаў. Так вось, тады ён как-то быў, мне здаецца, больш здаравейшы, мацнейшы, да. Вот гэтыя 7 дзён яны адбіліся, відаць, на ім. Но маральна мы бачым, духам ён не паў, і як і раней, вось узорна трымаецца і кажа шмат вельмі дакладных рэчаў пра тое, што мы жывем у паліцэйскай краіне. Ён яшчэ раз у тым пераканаўся, прывёў прыклад вот этой аўтозакі, якія на нашых вачах прыязджалі сюды на Акрэсціна. І кажа, што гэтыя аўтозакі бясконца ездзяць. На ягоную думку, існуе нават план па пасадках, па пакараннях людзей. Нібыта за адміністрацыйныя парушэнні, у асноўным за адміністрацыйныя парушэнні, але мы все ведаем, як гэтыя парушэнні атрымліваюцца і як суды потом караюць за іх. Вось Владимир Никляев расказаў пра эту суддзю Фёдорову з савецкага суду, якая, гледзячы на рэакцыю міліцыянтаў, што прысутнічалі на судзе, давала адпаведныя рашэнні, прымала адпаведныя рашэнні адносна ягонага лёсу. І ён мяркуе, што гэтаксама судзяць і іншых людзей. Владимир Никляев съехаў. Так, тут яшчэ невялікая купка журналістаў застаецца. А вось, дарэчы, паехала яшчэ адна міліцэйская машына.
Да, адсюль, магчыма, яны пільнавалі, што тут адбываецца. Ну, на гэтым мы будзем сканчаць нашу трансляцыю з Кресціна. Нагадаю, это месца, турма, дзе адбываўся сутак адміністрацыйнага арышту Владзімір Некляеў, адзін з лідараў беларускай апазіцыі, былы кандыдат на прэзідэнта. Ён быў пакараны гэтым тыднем арышту за удзел у акцыі 8 верасня. На той акцыі людзі пратэставалі супраць расійска-беларускіх манеўраў і супраць размяшчэння ў Беларусі расійскіх войскаў і патрабавалі вываду гэтых войскаў, тэрміновага вываду гэтых войскаў і неўмяшальніцтва Расіі ў дзела Беларусі. Владзімір Некляеў быў на гэтым мітынгу, удзельнічаў у ім, выступаў, прайшоў увесь шлях, і праз некалькі дзён пасля гэтага ён быў арыштаваны, калі ішоў у лекарню, асуджаны на 7 сутак. І пакуль адзін з тых, хто удзельнічаў у гэтым мітынгу і хто яго арганізоўваў, быў пакараны за яго. Ён сам мяркуе, што гэта было адмыслова. Да пабачэння. Сачыце за нашымі трансляцыямі. Гэта быў Олег Груздзіловіч. Радыё Свабода з вамі развітваецца.